Хто адбудує Сіон? Давайте паглядзім. Псалтир 102 раздзел, 17 верш. Бо адбудаваў Гаспад, што ён адбудуе Сіон. Хіба адбудаваць не азначае будаваць нанова? Давайте уважліва разберомся ў значэнні слова «адбудаваць». Гэта паказвае на тое, што гэта не першапачатковая ўстаноўка, а аднаўленне Сіона, які калісьці быў разбураны. Англійская Біблія выразна запісвае слова «rebuild». Ці не з'яўляецца «re-префікс», які выкарыстоўваецца са значэннем «зноў», каб паказаць паўтор. Калісьці Сіон быў створаны, але ён быў разбураны шэрагам падзей. Тым не менш Бог зноў усталюе Сіон. Такім чынам у Бібліі сказана «Бог адбудуе Сіон». Напісана, бо адбудаваў Господ Сіон і даў убачыць сябе ў славе сваёй. Тады з прароцкага пункту гледжання толькі хто можа адбудаваць Сіон? Выкажам здагадку, што гэта частка сцэнарыя для драмы або фільма. Тады паводле сцэнарыя хто з'явіцца і заснуе Сіон? Сама Біблія з'яўляецца кнігай прароцтва. Усё павінна выканвацца ў адпаведнасці з гэтым. Такім чынам, каб выканаць гэтае прароцтва, Бог павінен прыйсці і адбудаваць Сіон. Хіба мы не можам сказаць, што толькі тое месца, дзе ўсталёўвае Бог, з'яўляецца сапраўдным Сіёнам? Што сказана ў кнізе Адкрыцці, раздзел 5? Ці ёсць хто на неба, ці на зямлі, ці пад зямлёй, хто мог бы разгарнуць кнігу, ці нават зірнуць у яе? Ніхто. Тады гэта азначае, што правільная інтэрпрэтацыя 66 кніг Бібліі не можа быць дадзена, пакуль не прыйдзе Гасподзь. Незалежна ад таго, колькі даследчыкаў Бібліі прыдумляюць розныя тэорыі і ствараюць разнастайныя сістэмы, мы ніколі не можам выратавацца іх тэорыямі або сістэмамі. Гэта павінна быць у адпаведнасці з Божай воляй.